Вітаю сябры. Сёння ў мяне для вас такая складаная дастаткова тэма, але на самай справе вельмі даўно мне б хацелася ўзняць яе, абмеркаваць яе і выясніць, ці нармальна тое, што так шмат людзей гэта робяць. І гэта менавіта, як я думаю, вы ўжо зразумелі з назвы, гэта такія абразлівыя формы, якімі часам мы называем іншыя народы. І мне хацелася бы трошкі паразмаўляць з вамі аб тым, адкуль увогуле гэта ўзялось, ці нармальна гэта і чаму ўвогуле беларусы выкарыстоўваюць гэтую лексіку. Дакладна не ведаю, але мне здаецца, што і сярод вашых знаёмых ёсць людзі, якія часам у сваёй гаворцы выкарыстоўваюць і ўжываюць словы накшталт хахол, чурка, хач альбо нешта падобнае. Вось такія абразлівыя мянушкі да іншых народаў. І калі задумацца над гэтым на хвіліначку, вельмі хутка будзе зразумела, што гэта не ўласціва для беларускай мовы, а ўласціва менавіта для рускай. І не проста так, бо, як мы ведаем, руская мова, руская нацыя ўвогуле фарміравалась заўсёды ў такіх імперскіх рамках. І на самой справе для такой з'явы, як такія словы, нават ёсць, канешне же, навуковая назва. Такія словы называюцца этнафалізмамі. Гэты тэрмін упершыню ўвёл 1944 годзе амерыканскі псіхолог Абрахам Робак у сваім слоўніку міжнародных абразаў. Мне здаецца, дастаткова лёгка, без дадатковага вывучэння зразумець, што такія словы існуюць для стварэння і ўтрымання іерархіі. І гэта выглядае такім чынам, што па-першае, вы нават аддзяляеце сябе ад некага іншага чалавека. Па-другое, калі вы яго апісваеце, выкарыстоўваючы нейкія асаблівыя рысы, напрыклад, яго народу, альбо, хутчэй, вашага меркавання пра яго народ, то вы нібы лішаеце яго суб'ектнасці. А па-трэцяе, такім чынам уводзіцца норма, дзе вы з'яўляецесь гэтай нормай, а іншы народ, не такі, як вы, прадстаўнікі гэтага народа, для якіх вы выкарыстоўваеце такія словы, яны з'яўляюцца не нормай, нечым неправільным, што трэба выправіць, альбо увогуле ў параўнанні з чым вы выглядаеце добра. Але давайце вернемся да гэтых этнафалізмаў і трошачкі паглядзім, што ж гэта такое. Гэта не проста перажартоўнае абазначэнне этнічнай групы, якое, як правіла, эксплуатуе нейкую ідэнтыфікацыйную рысу гэтай групы, знешнюю, кулінарную альбо культурную, і надае ёй негатыўную ацэнку. Трэба тут зразумець, што калі мянушка такога плана паразітуе на нейкай гэтай рысе, то яна ператварае ў такі знак меншавартасці. Напрыклад, наконт гэтага пісаў лінгвіст Ірвін Ален. У яго нават ёсць кніга, якая называецца «Мова этнічнага канфлікту». Я не магу сказаць, што я цалкам, канешне, з ёй азнаёмілася, але я праглядзела ёй некаторыя моманты. Менавіта нават што ён пісаў пра гэтыя этнафалізмы, і ён піша, што яны агучваюць міжкультурныя або этнічныя канфлікты і ўяўляюць сабой вербальныя выразы этнічных стэрэатыпаў. Этнафалізмы сапраўды з'яўляюцца яркім прыкладам лінгвістычнага расізму. Паводле Хьюза, яны з'яўляюцца відавочнымі формамі расавай нецярпімасці, найбольш відавочным лінгвістычным праяўленнем ксенафобіі і забабонаў супраць чужых групаў, заснаваным на зламысным, іранічным або гумарыстычным скажэнні ідэнтычнасці або іншавасці мэтавай групы. Такім чынам, на самой справе, мы можам сказаць, што там, дзе ёсць такія словы, там была нейкая гісторыя прыгнёту. Там была нейкая каланізацыйная, можа быць, гісторыя. І, напрыклад, вось гэты даследчык, менавіта лінгвіст Ірвін Ален, ён разглядае гэта ўсё, канешне же, на прыкладзе ангельскай мовы, але тое самае мы можам перакласці і на рускую. Бо калі вы падумаеце, то вось менавіта для слова «рускі» альбо для абазначэння рускіх такіх словаў як бы няма. Можете сказаць, што ўсё роўна ж, напрыклад, існуюць словы «кацап» альбо «маскаль», але гэта не рускія словы. Гэта словы там з польскай, украінскай мовы. У самой рускай мове няма ніякага такога абазначэння нейкага для рускіх альбо нейкай такой групы, якую можна характарызаваць праз рускую нацыю. І такія словы існуюць толькі для падпарадкаваных імперыі народаў. Наш любімы Бурдзё, калі вы глядзелі мае папярэдняе відэа, ён таксама, мы можам яго ўзгадаць і ў гэтай тэме. І, напрыклад, ён апісваў гэты механізм так: дамінуючая культура ўсталёўвае сябе як норму, той нейтральны фон, адносна якога ўсё іншае вымяраецца і знаходзіцца ніжэй. Норма не мае назвы, бо назва патрэбна толькі пры адхіленню, да? А, напрыклад, наяўнасць альбо прыналежнасць да беларусаў, украінцаў, народаў Каўказа такім адхіленнем і з'яўляецца. Таксама, калі ўзгадаць меркаванне Бурдзё наконт існавання легітымнай мовы і нават цытаты некаторыя я прыводзіла ў папярэднім відэа на гэты конт, то мы можам сказаць, што паводле яго у тэме нашай сённяшняй мова гэта не нейтральны сродак зносін, а лінгвістычны рынак, на якім розныя моўныя формы маюць розную вартасць. І дамінуючая мова аб'яўляецца легітымнай, усе астатнія нелегітымнымі, дыялектнымі, правінцыйнымі
І гэты падзел адлюстроўвае не толькі сацыяльную іерархію, а актыўна ўзнаўляе яе. Варта было б закрануць гэту тэму пераняцця гэтых словаў беларусамі. Таму што я нават сярод сваіх знаёмых, якія не ведаю, як апісаць іх, можа быць, з'яўляюцца менш пасіянарыямі. Я нават не ведаю, як гэта акрэсліць, але, можа быць, калі яны не цікавяцца альбо не спрабуюць неяк больш-менш глыбока разабрацца ў некаторых сацыяльных і там палітычных любых з'явах, то, канешне, яны прымаюць лексіку, якую чуюць, а ні для каго не сакрэт, што беларусы вельмі часта і ў асноўным глядзяць альбо беларускае тэлебачанне, альбо там, прынамсі, рускі YouTube. І вось лексіка, якую яны там чуюць, яны яе перацягваюць, і вось гэтыя мои самі знаёмыя, для них вот з'яўляецца нормай выкарыстоўваць, напрыклад, да народа Украіны слова хахол, альбо выкарыстоўваць слова чурка альбо хач. Для мяне гэта з'яўляецца мовай ненавісці на самой справе. Нельга тут сказаць, што ў беларусаў няма права гэта выкарыстоўваць. Хутчэй гэта выглядае як спроба прымазацца да гэтай вось расійскай імперскасці, прычым што ў беларусаў некаторых, мне здаецца, ўсё-такі ёсць некаторы комплекс і наконт памераў нашай краіны, што мы такія маленькія ў параўнанні з Расіяй. Але калі беларусы такую лексіку выкарыстоўваюць, я лічу гэта вельмі ганебна, гэта абразліва нават не да гэтых людзей, безумоўна, а вось да беларусаў, якія так кажуць. Такім чынам, этнафалізм выглядае як адна з найбольш грубых формаў сімвалічнага гвалту. Тым больш, улічваючы рэпутацыю Беларусі, ладно, не Беларусі, беларусаў, гэта вельмі дзіўна і не варта. Але давайте паспрабуем больш дакладна прабегціся па такіх словах. І, канешне, нам трэба ў першую чаргу пачаць з таго, што увогуле вот як была уведзена ідэя вось гэтага падзелу народа рускага вялікага на беларусаў, маларусаў і рускіх. Я нават бы тут зрабіла невялічкую ремарачку наконт нечакана зусім сустрэла такі прыклад пра меркаванне Францішка Багушевіча наконт ужывання слова беларус. Я тут трошки зачытаю. Францішак Аскерка ўспамінаў, што паўплывала на паэта, менавіта на Францішка Багушевіча, заняцца творчасцю на беларускай мове. Цытата: «Багушевич – мой близкий сусед и добрый знайомы. Паўстанец 1863 года, гарачы патрыёт-паляк, які ў асабістых са мной даволі частых размовах сказаў, што адзінай прычынай, якая падштурхнула яго і яго папярэднікаў пісаць на гэтай гаворцы, быў страх перад магчымай русіфікацыяй мясцовага сялянства. Самавызначэнне беларусы было непапулярным сярод многіх карэнных каталіцкіх дваран, што азначала б факт абрусення, бо ў расійскай імперыі беларусы паводле афіцыйнай расійскай ідэалогіі і навукі лічыліся за складовую частку рускага народу, адзінага ў трох галінах: велікарусах, беларусах і беларусах. З той прычыны сын Францішка Багушевіча не пагадзіўся са сваім бацькам вызначаць сябе як беларус, а вызначаў сябе толькі як паляк і адмовіўся аддаць зацікаўленым асобам архіў бацькі. Гэта, конечно, такі невялічкі автоп, але вельмі, мне здаецца, цікавы момант, цікавы элемент, цікавы аспект, таму што з гэтага пункту гледжання слова беларус выглядае не такім прывабным, пагадзіцеся, але, канешне ж, што маем, то маем. Але окей, мы ўжо з вами акрэслілі тое, што быў і існуе на самой справе ўсё роўна ў галовах некаторых людзей вось гэты падзел вялікага рускага народа на тры такія састаўныя часткі, што зараз нават з'яўляецца падставай для агрэсіі. Сама па сабе нават гэта ідэя, яна ўжо, безумоўна, як вы самі гэта разумееце, стварае іерархію пэўную і ў тым ліку, канешне, лінгвістычную. То есть, калі ёсць нейкі народ, часткай якога вы з'яўляецесь, то, конечно, галоўнай часткай у гэтым народзе з'яўляецца менавіта гэты самы рускі народ. А іерархічна гэта выражаецца менавіта вот у гэтых мянушках. Увогуле, мы да нашых часоў можам заўважыць, што ў Расіі іх нацыяналізм будаваўся вось у гэтай неразрыўнай звязцы з імперскасцю. І гэта, мне здаецца, перадаецца ў них все яшчэ ў школах і гэтак далей, бо вот нейкую такую пэўную імперскую логіку, лексіку мы можам прасачыць і ў сучасных дзеячаў, якія нават могуць выдаваць сябе, пазіцыянаваць сябе як людзі, якія выступаюць супраць імперыі. І тут яшчэ цікава адзначыць, што калі, напрыклад, мы вот сказалі пра з'яўленне вось гэтага падзелу, так, вот гэтай ідэалогіі падзелу рускага народа на маларусаў, велікарусаў і беларусаў, то трэба абавязкова, мне здаецца, падкрэсліць, што бальшавікі таксама гэта перанялі. І увогуле нават там і ў савецкім народзе, калі будавалі нават гэты савецкі народ, якога не існавала, то менавіта руская мова, руская культура, увогуле руская нацыянальнасць, яна была гэтым стрыжнем, які аб'ядноўваў усіх, і ўсе астатнія павінны былі паглынаць гэту культуру і да яе прыядноўвацца. Бо, напрыклад, мы там усе, я думаю, добра ведаем, вось нават гэтыя беларускія прыклады, калі умоўна большасць народу ўсё роўна тады яшчэ там да урбанізацыі, да такой значнай, маштабнай, пражывала ў вёсцы і размаўляла на сваіх дыялектах беларускай мовы, і дзеля таго, каб прасоўвацца па кар'ернай лесвіцы, была вымушана авалодваць рускай мовай, прычым лепш было б, каб яшчэ і без акцэнту. Давайте пачнем з слова хахол.
Тут, мне здаецца, ёсць вельмі цікавая асаблівасць у гэтага слова, таму што я лічу, што ўсе ведаюць больш-менш гісторыю паходжання гэтага слова. Яно адлюстроўвае, мае назву вось гэтага традыцыйнага казацкага чуба, які па сабе сам з'яўляўся сімвалам годнасці, сімвалам нечага такога моцнага, нечага такога свабодалюбівага. І вельмі, мне здаецца, цікава ў гэтым кантэксце тое, што менавіта гэтае слова выбіраюць рускія для абразы. Вось гэта, ведаеце, такі момант падмены сэнсу, калі ты бярэш нешта класнае і заўжды акунаючы яго ў гразь, робіш яго брудным і непрыемным. На самой справе от сучасныя беларускія ўлады карыстаюцца такім метадам. І я думаю, вы самі гэта ведаеце, заўважаеце, як яны такія добрыя словы, нават как свядомы на рэчы, напрыклад. Яны выкарыстоўваюць іх як абразлівыя. Я вось, напрыклад, яшчэ знайшла такую інфармацыю, што ў расійскай дыпламатычнай карэспандэнцыі 1680-х гадоў хахлы ўжо з'яўляюцца заценнем зневагі. Казацкая прычоска ў тыя часы ўжо пачынае чытацца як адзнака такой мужыцкасці, чытае адсталасці. Вісарыён Бялінскі, найаўтарытэтнейшы расійскі літаратурны крытык 19 стагоддзя, ужываў слова хахол адкрыта, прычым ён называў такім чынам Тараса Шевчэнку і называл яго хахладскім радыкалам. Мы не можам сказаць, што гэты чалавек якім-то маргінальным ксенафобам з'яўляецца. Не, гэта свет расійскай эліты. Сыходзячы з гэтага мы можам меркаваць аб тым, што вось гэта зневага да іншых народаў, гэці этнафалізмы, яны не былі нечым такім месцішковага ўжытку альбо больш ужываныя сярод менш адукаваных слаёў насельніцтва. Не, гэта не так, гэта была звычайная мова эліты і людзей, якія ў тым ліку фармавалі пэўны погляд. Другім я прапаную разгледзець слова бульбаш. Мне здаецца, пра гэта яшчэ трэба неяк асобна размаўляць, і мне яшчэ самой трэба неяк асэнсаваць гэта слова, таму што складана сказаць, як я сама асабіста стаўлюся да яго, бо з аднаго боку яно, безумоўна, з'яўляецца этнафалізмам, з другога ў яго дастаткова мяккі пасыл, што ли, не такі агрэсіўны, і яшчэ мне здаецца, што не так часта яно ўжываецца са зневагай. Тут, канешне, можа быць, гэта проста мае прыдумкі, не маю ніякага пацверджання. Можна сказаць, што гэтае слова за неіменнем этнафалізму для беларусаў было прыдумана, але яно такое мяккае менавіта таму, што беларусы вот гістарычна складвалася так, што яны как бы былі найбліжэйшымі і, можа быць, не патрабавалі такога вострага вызначэння нейкай іх асаблівасці, якая была бы вот гэтай прыніжальнай. Таму проста бярэцца адзін нейкі прызнак, прычым мне нравіцца, што бярэцца бульба, якая не з'яўлялася на самой справе традыцыйна нашым спакон векоў, да, як кажуць, прадуктам паўсядзённага ўжытку. Не, гэта прывазны прадукт, вы самі ведаеце, што можна сказаць нават, што ён з'явіўся дастаткова позна. Але тым не менш яны бяруць гэта. І тут яшчэ з гэтай нагоды прикольна тое, што і беларусы самі выкарыстоўваюць гэтае слова. Канешне, тут з аднаго боку можна сказаць пра водку бульбаш, гэта спрэчны прыклад, але ён існуе. Беларусы ставяцца самі да гэтага слова дастаткова лагодна. Мне здаецца, нікаго яно не абражае, але вось гэтай абразлівай функцыі яно не нясе ў тым сэнсе, як гэта робяць этнафалізмы да іншых, у адносінах да іншых народаў. Але калі вось мы, напрыклад, мы з вамі закранулі ідэю, што калі чалавек зніжаецца, да, з суб'ектнасці нейкай пэўнай чалавечай суб'ектнасці да нейкай часткі рысы альбо некага прадмета, то вось, напрыклад, гэты прыклад з ежай у беларусаў ён на самой справе можа прасачыцца і ў іншых культурах, бо, напрыклад, там да італьянцаў могуць казаць макароннікі. А яшчэ чула салаед ва дачыненні да украінцаў, што таксама з'яўляецца этнафалізмам і з'яўляецца абразай. І таксама хацелася б падкрэсліць, што нягледзячы на тое, што, можа быць, гэтае менавіта слова не абрало вось гэты такой вельмі ярка афарбаваны, негатыўны такі вот пасыл, яно ўсё роўна застаецца абразай у вуснах таго, хто яго кажа. Давайце перайдзем да цяжкай артылерыі, да хачей і да чурак. Чурка – гэта неапрацаваны кавалак дрэва, калі ўвогуле чалавек, ну, сапраўды, вось, ярчайшы такі прыклад, зводзіцца да нейкага прадмета. Мне яшчэ падабаецца вось гэта вот з дрэвам, ну, тут, конечно, словаў няма. У мяне на гэты конт таксама ёсць цікавая цытата ад даследчыкаў з Стэнфордскага універсітэту, якія пісалі, што дэгуманізацыя, а вот, напрыклад, з прыкладам з чуркай мы гэта бачым, ну, на самой справе з усімі астатнімі таксама, але гэта згубны псіхалагічны працэс, які вядзе да крайняй міжгрупавай варожасці і гвалту. Пры гэтым дэгуманізуючыя ўстаноўкі выражаюцца праз тонкія лінгвістычныя маніпуляцыі, нават у странна адратахаваных тэкстах. Іншым словам, дэхуманізацыя адбываецца ў мове раней, чым у фізічным свеце. І мне здаецца, гэта вельмі цікавы і важны тэйк,
Таму што некаторыя могуць сказаць: ну, падумаеш, а што такога? Ну, сказаў я там хахол, сказаў я бульбаш альбо хач, што тут такого? Гэта ўвогуле там смешна, я не ведаю, пафрантаваць перад пацанамі. Але я вельмі згодная з той ідэяй, што першапачаткова ты пачынаеш ужываць такую лексіку, робіш гэта нармальным, а гэта нармалізуецца нават у той момант, калі, напрыклад, у вашым асяроддзі нехта пры вас гэта кажа, і вы не вызначаеце гэта, не кажаце пра тое, што гэта ненармальна, то такім чынам яно нармалізуецца. І калі, напрыклад, можна гэта пасля могуць ужываць і іншыя людзі, а пасля, калі ў вас уже ёсць уяўленне пра апрадмечванне некага народа, дэгуманізацыі гэтага народа, то, канешне, у такой камунікацыі уже больш прымальнымі будуць выглядаць любыя формы нават лінгвістычнага гвалту, якія могуць быць выражаны ў іншых формах замест этнафалізму. А калі вы нас сапраўды не толькі будзеце прызываць, альбо будзеце проста неяк негатыўна вельмі груба выказвацца пра прадстаўнікоў іншых народаў. І гэта будзе ўжо лічыцца нормай, таму што вы как бы сцежачку вось гэтую ўжо праклалі, проста ужываючы вось гэтыя беспраблемныя, да, мягкія этнафалізмы. Другое слова гэта хач з гэтага прыклада, якое стала вызначаць увогуле ўсё насельніцтва Каўказа, да, і распаўсюдзілась на ўсіх такіх не белых, не рускіх людзей каўказскай такой знешнасці. Ёсць меркаванне, што яно першапачаткова было узято з армянскай мовы і азначала крыж. Я не магу тады з такой нагоды сказаць, адкуль яно пайшло і чаму менавіта гэтае слово было ўзята. Можа быць, таму, што яно было кароткім, яно было такім лаканічным, можа быць, яны часта яго ўжывалі, і такім чынам яно пачало асэнсавацца з гэтым народам. Але трэба адзначыць, што гэта слова, мне здаецца, як ніякае іншае, ужываецца в такім абразлівым моцна кантэксце, што нават гэта не схаваць нейкімі мягкімі выразамі. Яно абрало свою вось гэта адценне яшчэ там у перыяд, ну, на самой справе качурка, да, вось у перыяд гэтых войнаў з Чечнёй, што само па сабе з'яўляецца вельмі цікавым прыкладам таго, як з аднаго боку яны не давалі людзям ніякай аўтаноміі, якую яны патрабавалі, не давалі ім самавызначэння сапраўднага, яны не давалі ім права вызначаць самім, што яны жадаюць, як яны жадаюць жыць, але жадаючы прыяднаць іх у той жа момант усё роўна разгранічвалі, размяжоўвалі тое, што такое мы і што такое вы, тыпу ведаеце сваё месца. У гэтым кантэксце, мне здаецца, трэба паведаміць пра тое, што гэта ў пэўным сэнсе мы можам назваць каланіялізмам, нават унутраным, пра што я кажу. У нас яшчэ ёсць і аспекты, звязаныя з прыяднаннем іншых тэрыторыяў. І калі ўжо гэтыя тэрыторыі былі прыяднаны, і калі мы ўжо вызначылі, што рускія самыя лепшыя, яны стрыжань нашага будучага народа, усё роўна вось такая нейкая пэўная унутраная каланізацыя праводзілася размежаваннем. І гэта вельмі цікава, бо атрымліваецца, адной рукой вы будуеце савецкую нацыю, другой рукой вы ўсё роўна выбудоўваеце пэўную іерархію, якая утрымлівае расіянаў на першым месцы, на першым такім наверсе папросту, а ўсіх астатніх пакідае на нізе. І адзінае, пра што мы можам марыць, каб увогуле ўпісацца ў гэту сістэму альбо нейкія пэўныя для сябе прэферэнцыі атрымаць, гэта стаць такімі ж самымі рускімі, а па факту гэта значыць размыць сябе, згубіць, страціць усё, што для нас уласціва, страціць, забыць сваю гісторыю, сваіх продкаў, і менавіта такім чынам гэта і працуе. І то бок, з аднаго боку, гэта можа препаднасіцца як магчымасць даць вам такі сацыяльны ліфт, магчымасць палепшыць сваё жыццё, магчымасць жыць неяк лепш, і гэта па такім соусам дабра, але з другого боку, яны такім чынам і дабіваюцца менавіта таго, дзеля чаго гэта ўсё і будавалася, знішчэння нас. І мне здаецца, нават у гэтым кантэксце для беларусаў гэта вельмі важна, таму што я думала вось пра тое, што неяк так сталася, што мы ўжо не ведаем сваіх продкаў. Мы можам яшчэ ведаць там бабуль, дзядуль, зразумела. Можа быць, да і то не ўсе, больш-менш ведаюць хоць бы імёны сваіх там прабабуль і прадзядуль, але калі мы будзем казаць далей, то там увогуле нічога няма. І, канешне, з аднаго боку, можна сказаць, што было шмат войнаў, гэтак далей, усе гэтыя архівы не захаваліся, і зараз вельмі складана знайсці інфармацыю, але хто яе шукае? Яе ўвогуле ніхто не шукае. Бо ў нас, мне здаецца, нават з прычыны усяго гэтага, з прычын расійскага ўплыву страчана жаданне шукаць сваіх продкаў, таму што ў нас няма адчування, што гэта тое, чым мы маглі бы ганарыцца. Беларусы ўвогуле, мне здаецца, калі і узгадваюць нейкіх сваіх продкаў, то абавязкова з такой прыпісачкай, прымовачкай, што гэта яны абавязкова з какого-то шляхецкага роду паходзілі. І вось гэта, ладна, калі мы толькі адхілялі сялянства, што ўвогуле, мне з'яўляецца базай, гэта усе народы
пачыналі з гэтага. Тыпу, гэта няма ніякай праблемы. Я не разумею ўвогуле, чаму мы павінны неяк гэтага саромецца. Мне здаецца, куды горш было бы быць арыстакратам, таму што атрымліваецца, што так ты на чужых, так сказаць, плечах стаяў. І я лічу, што это не супер і дакладна не тэма для гонару. Але мы губляем цікавасць і згубілі яе на самой справе ўжо, і няма як бы сэнсу, да, вот гэта абрубанне гісторыі, па-першае, да, то, што ў беларусаў няма іншай гісторыі там да Савецкага Саюза альбо нават ад другой айчыннай сусветнай вайны, то шукаць няма куды рыць, панимаеце? Гэта першы слой нашага нейкай нашай свядомасці, і гэта само па сабе з'яўляецца, безумоўна, падманам. Агулам гэта ўсё такое асноўнае, што я хацела бы пра гэта расказаць. Мне здаецца, што вельмі важна не тое, каб не дазваляць сабе казаць такое. У такія моманты людзі чамусьці вельмі часта любяць узгадваць свабоду слова, якую чамусьці яны жадаюць выкарыстоўваць менавіта на такі спосаб, а не дабіваючыся нічога іншага, што, мне здаецца, укладвалася першапачаткова ў гэтыя правы. Але ладна, я не магу і не прызываю забараняць камусьці нешта казаць. Мне здаецца, галоўным было бы тое, каб мы проста думалі, адкуль увогуле растуць ногі. Чаму мы выкарыстоўваем гэтыя словы, адкуль яны пайшлі, адкуль яны з'явіліся не тое, каб у рускай мове, адкуль яны з'явіліся ў нашых ртах. І таксама, калі вы ўжо там зрабілі гэтую працу над сабой, не даваць, мне здаецца, ўсё ж такі спуску вось гэтым словам у вашым, прынамсі, асяроддзі. І калі не, пачынаць спрэчкі альбо яшчэ нешта, але, мне здаецца, проста хаця бы пытаць у людзей, чаму вы гэта кажаце, чаму вы гэта ўжываеце, чаму менавіта гэта слова, а не назвы народа, яшчэ нешта. Бо зараз, мне здаецца, напрыклад, тут ужыванне слова хахол, яно напрямую звязана з тым, якіх, как бы, да, без тысячы словаў, зразумела, якіх поглядаў на сучасную вайну Расіі супраць Украіны, якіх поглядаў на яе конт прытрымліваецца чалавек, які кажа такія словы. Карацей, мне здаецца, гэта вельмі важна. Мне здаецца, увогуле важна думаць, што ты кажаш, чаму ты кажаш. І калі вы лічыце сябе такім чалавекам, якому не ўсё роўна, які жадае сам разабрацца, то, калі ласка, прашу праводзіць такую працу, у тым ліку і са сваімі знаёмымі. Мне здаецца, гэта будзе вельмі карысна. Тым больш, што калі гэта робяць беларусы, ну, гэта проста незразумела, гэта крынжаціна, ну, сапраўдная. Іншага слова няма. Дзякуй, што паглядзелі гэта відэа. Мне было прыемна правесці гэты час з вамі і пабачымся хутка зноў.